Добрый день, вітаю всіх на каналі «Свобода Преміум», тут Ганна Соус, і сьогодні мой гость – білоруський оперний співак Ілля Сільчуков, якого у 2020 році звільнили з Великого театру Мінську за його громадянську позицію, який у червні дебютує на знакомітому театрі «Ля Скала» у Міляні. Добрый день, Ілля. Добрый день, Ганна. Я вельми удячная, что знайшли час для «Свободы премиум». Ведаю, что вельми напруженный график репетиций. Расскажите, калі ласка, про вашу партию на сцене одного из наилепших оперных театров света и чем для белорусского оперного спевака отметная опера «Дворжика Русалка». Ну, перш за все, это великий гонор удельничать в такой постановце. И для кожного оперного спевака это является таким Эверестам, які треба скарыць. І, конечно, безумоўна, ці вялікая партыя, галоўная, ці партыя другога плану, як у маім выпадку, ўсё адно гэта надзвычай такая прыемная з'ява у творчай біяграфіі кожнага. І асабіста для мяне, конечно, гэта такі экспірыенс унікальны. А чым цікавая вам опера Дворжыка? Ну, гэта класічны сюжэт позняга рамантызму, адзін з такіх выбітнейшых прыкладаў чэшскай сімфанічнай і опернай традыцыі. Гэты твор Дворжык сам асабіста называў 11-й сімфоніяй, таму што аркестр адыгрывае там надзвычай важную ролю, не менш важную, чым самі спевакі, і таму там мы шмат чаго цікавага адбываецца ў аркестры, ў партытуры і сцэнічна. Канешне, мы бачым, што не толькі гэта такі позні рамантызм, гэта напрыканцы 19 века ён пісаў эту оперу, адна з апошніх яго такіх твораў. І там ужо мы праглядаем рысы імпрэсіянізму і нават экспрэсіянізму, такія шмат такіх плыняў у музычны даволі цікавых. Наколькі я ведаю, вы павінны былі выступаць у «Ля Скала» раней, але не атрымалася, бо праз неабходнасць аформіць пэўныя дакументы вы не маглі на доўгі час выязджаць са Злучаных Штатаў. А тады таксама меліся співаць у гэтай оперы ці нейкі іншы твор? Не. Была іншая прадукцыя, гэта была прадукцыя «Масне», опера «Таіс», якую я спяваў ўжо шмат гадоў таму, але яна рэдка выконваецца на сцэні, таму кіраўніцтва звязалася са мной, таму што я выконваў галоўную ролю Атанаэля. Гэта па Анатолю Францу, наколькі так лічу, апавяданню Францы, таксама это канец 19-го стагоддзя, опера «Таіс». Усім вядома інтэрмедыя з гэтай такой мелодыі, якая звычайна ў балеце выконваецца і з гэтай оперы. Але тады не атрымалася, таму што я быў, канешне, гатовы ехаць, але там былі некія цяжкасці з атрыманнем візы, таму што трэба атрымліваць працоўную візу нават на кароткачасовы тэрмін, на кароткатэрміновыя кантракты ў Італіі. Таму была заміначка, і трэба было ускопваць джампін рабіць у прадукцыі, і мы просто не паспелі. Тады было дуже-дуже так, мы, канешне, непрыемна. Ну, шкадавалі, я думаю, канешне, так моцна шкадавалі. Атрымалася, і гэтым разам я тут. Беларусам не так проста трапіць у Міляны, не так лёгка купіць квіткі, у «Ля Скала» яны дарагія. Але ты не менш, раптам хто зможа, раскажыце, калі прэм'ера, колькі будзе? Да, прэм'ера адбудзецца 6 чэрвеня. 6 чэрвеня мы маем 6 вечароў. І апошні спектакль 22 чэрвеня. Прадукцыя, рэжысёр прадукцыі, славуты італьянскі рэжысёр Эма Данте. Яна другі раз ўжо супрацоўнічае з «Ля Скала». Дырыжор у нас маэстра Томаш Ганус. Ён сам чэх і, канешне, адзін з лепшых спецыялістаў у свеце па Дворжыку.
асалода, великая асалода, и, конечно, працавать с им, и с Эммой, и тому, что, ну, это все, я кажется, копилочку спеваку, таки досвид. Як что треба, конечно, мы еще есть у нас коуч по чешской мове, потому что там есть свои особливые тяжкости, треба змагаться с консонантами там за много. Что там все. Так, все трещить, але мы не сдаемся и кажут, что у нас так неблаго отримовывается, навод мой сябр Ержи, Ержи Райнис, и он спевает так само партию Гайнага, и он сам так само с Чехии, кажет, что ну, молодчина, или добро отримовывается. А в уголе каст, конечно, там интернациональный, за всего света, там у меня невеликая партия Хантера, или Качатора, типа нашему полевничего, але я ее, звычайно, спеваю так само, такие вот спеваки с голосом, потому что там треба, это лейтмотив, тема фатума, якую мой герой означает, что песня об белой лани, якую не треба чапать, якую не треба стрелять, и он захву попереджвае принца, каб той не стреляў, як паляўнічы у тую ланьку, бо тая ланька можа прынесці шмат яму бяды, але ён не слухаецца, і мой вот гэта вот маленькая партыя, але яна, я яе спяваю першы раз у першай дзеі, яна з'яўляецца ў другой дзеі лейтматывам у оркестры, калі сустракаюцца разам прынц і русалка, якая яго ўражваецца, яго. Илья, а вы, я спадзяюся, што мікрафоны дазволяць, маглі б хаця б не ў поўны голас праспяваць крыху зараз у нашым эфіры. Ел, млади ловец, ел, а ел, лани било в лесе увидел, глубокие очи тамнела, сдали стигне маст шела. И там он далее каже, о, млади ловче, дале спей ту билу ланьку нест шилей. Варуй се ей его тела, сдали ей стигне маст шела. Ну, конечно, там выбитная музыка, мелодика, это асалода. Працавать а скажите, коли ласка, коли выйдет эта опера, хотя бы фрагменты, некоторые частки, может, будут доступны в YouTube, как это можно было поглядеть? Можно сачыць за моим инстаграм-аккаунтом. Я там спрабую рабіць такую падзённы, такі уласны дайер. І ўсё, што мы, канечна, абмежаваны, мы не можам усё публікаваць, таму што гэта частка прадукцыі і частка уласнасці тэатру. І таму, што можна, я раблю такія па-руску кажучы адчёты, каратенечки на своих, у своих соцсетках, так что сачыць у мережах, и, напэўна, конечно, на официальном канале театра Ла Скала, YouTube канале, и соцмережах, конечно, можно атрымаць эту информацию. Будем абавязкова сачыць. У кастрычніку Ла Скала поставил... Не пашкадуйте, там шмат таких цікавых з'яў, там опросики проводим, пытаемся, я пытаюся там у своих коллег, а что самое тяжкое у дворжику, что асалоду доставляет, что приносит, а с чем змагаюся. И там вот у нас водник, якого я так само раблю, окромя своей основной партии паляўнічага, я еще прикрываю, есть такое понятие кавер. Кавер роли головного плану бас-баритона водника, это «Спирито дель акве» по-итальянску, то есть то бок, и он каже, что я кажу, вот Йон Мини, якая у тебе самая тяжкость у парня? Too many consonants, да, за шмат зычных. Too many consonants together. Ілля, летась у кастрычніку у «Свабодзе прэміум» гостям быў Віталь Алексіёнак, беларускі дырыжэр, які у Ла Скала паставіў маленькага прынца. Цяпер вы будзеце спяваць Дворжака. Ці вы з Віталём увогуле першыя беларусы у Ла Скала?
Не, першым, наколькі мне вядома, Ганна першым беларусам спяваю, які спяваў у Ласкала, быў наш Міхась Забейды Суміцкі, выбітны спявак, гэта быў беларускі спявак, які спяваў тут така ў сезонах 32-го, 33-го, 34-го гадоў. Я наогул так кантактую з архівам, каб знайці дакладныя звесткі. Дарэчы, ён пахаваны ў Празе на Альшанскіх могілках, і гэта адзін з самых такіх славутых певцоў, які асабіста сябраваў з Максімам Танкам, з Караткевічам. Сустракаліся яны падчас іх паездак, і сам бываў ён у Беларусі пасля вайны. І гэта наш першы такі, наша зорачка і наш майстер, які спяваў тут у Ласкале. Акрамя гэтага, шмат спеваков ўжо спявала. А у гісторыі незалежнай Беларусі? У гісторыі незалежнай Беларусі я лічу, што, ну, першае, што ўплывае Каця Семенчук, наша мецэсапрана, якая працуе у Петербурзе. Яшчэ я лічу, што там ёсць будуць імёны, якія спявалі там. А вы былі не адзін раз госцем «Свабоды прэміум», тым не менш, для тых, хто ўпершыню вас бачыць, я раскажу крыху нашай аўдыторыі пра вас. Ілля Сюльчуков нарадзіўся ў Менску ў 1982 годзе, скончыў гімназію каледж пры Беларускай акадэміі музыкі, вакальнае аддзяленне Менскай музычнай вучэльні, а потым Беларускай акадэміі музыкі. З 2005 году быў салістам Вялікага тэатру оперы і балету Беларусі, лаўрэат 16 міжнародных конкурсаў вакалістаў. Мае медаль Францішка Скарына, удзельнічаў у пратэстах з 2020 году, у яго звольнілі з Вялікага тэатра оперы і балету Беларусі восенню 2020 году за тое, што Ілля зняўся ў відэа «Культура за страйк». Пасля гэтага спявак з'ехаў у Злучаныя Штаты, выступаў у амерыканскіх, французскіх тэатрах, а цяпер і ў італьянскім «Ля Скала». Ілля, у мяне крыху іншае цяпер пытанне. От все абмяркоўваюць магчымую хваробу і магчымы сыход Александра Лукашэнкі. Так, мы не будзем спекуляваць, бо не маем дакладнай інфармацыі. Але творы класічнай оперы маюць багата сюжэтаў, калі паміраюць тыраны, ці калі іх забіваюць. Як вы глядзіце вот, ну, на такое развіццё падзеі ў кантэксце твораў класічнай музыкі? На ўсё воля Божая. Кожны чалавек з гэтым мусіць сустрэцца, ці то ён злы дзень, ці то ён праведны чалавек, і трэба кожнаму за сябе даваць адчот перад Богам. І я, як так чалавек з перакананнямі хрысціянскімі, я перш за ўсё стараюся, каб самаму даць, ведаеце, добры такі прыклад, і каб не шкадаваць замарна праведзеныя на зямлі гады. Таму, але, канешне, звычайна культура і асабліва опера – это заўсёды адлюстраванне працэсаў, якія праходзяць у грамадстве, у гістарычным кантэксце. І таму, бадай, што палова ўсіх опер, напрыклад, Вердзі, пачынаючы з Макбета, што першае прыходзіць на думку, канешне, гэта ўся гісторыя аб гэтым. І Аттіла, і ўсе астатнія яго оперы. Это першае, што я так вот на ўскідачку, як кажуць, успамінаю. Ну і Байру з Годуноў, зразумела, з расійскай культуры. Таму зашмат прыкладу Рымскага-Корсакага таксама. Што вы страцілі, а што набылі ў выніку вымушанага ад'езду з Беларусі, як оперны спевак і як чалавек? Ну, заўсёды гэта выклік. Заўсёды гэта выклік. Страціў уладкаваны лад жыцця, страціў радзіму. І, канешне, глядзеў, недавно пераглядаў на новы фільм цікавы «Гранда Белецца», «Вялікая прыгажосць». І там адзін з герояў, з гераіняў, яна кажа, што вы ведаеце, яна такая святая перад смерцю. Гэта фільм вельмі славуты італьянскага, зараз запамятаў імя нашага рэжысёра. Можа, успомню, скажу. Яго нам параіў пры пастаноўцы паглядзець яшчэ. Быў жывы у нас, Травіату ставіў. От я так
зашмат імену. Жахарс. І ён сказав, герой там каже у этой постановці, що там я ем тільки корані, ведаєте. А ведаєте, яна була на дієті, гэта героїня така свята, і вже там під 100 годов, яна приїхала в Рим, нешта там, увогалі фільм об Риме, об прихожості вечної Рима і так далі. Об асэнсаванні чалавечага жыцця, яна кажа, чаму я ем гэтыя карані і больш нічога не ем, я так як, так, як манахіня. Таму што карані гэта вельмі, вельмі важна. То бок у кожнага мастака, асабліва чалавека, карані гэта тое, што вядома, і калі карані вырываюцца, гэта заўсёды балюча. І таму, канешне, ад'езд з Беларусі, я не магу сказаць, што так ён без не меў ні, на мяне ніякага негатыўнага ўплыву. Канешне, скучаеш і перажываеш за айчыну і кожны дзень сочыш за абвесткамі, за навінамі, што там як адбываецца, і гэта адмоўна адбіваецца на спеваку, канешне, на артысце. І на любым увогуле чалавека. А па-другое, гэта, канешне, магчымасці і выклік самаму сабе. Любая крыза гэта магчымасць для росту. Таму калі выбару няма, ты робіш гэты крок у невядомае, і пасля адчыняюцца новыя дзверы і новыя магчымасці, і дзякую Богу за гэта. Таму я не сказаю, што шкадую, я не ведаю, ці быў бы я, напрыклад, у Ласкале, калі б я не быў змушаны з'ехаць. Ну, не ведаем, мы не ведаем. Я не ведаю асабліва, але ну, ёсць тое, што ёсць, і я ўдзячны Богу за ўсё, што атрымліваецца ў жыцці, за сустрэчы з новымі сябрамі, за новыя творчыя праекты, за слёзы і за радасць, за ўсё. Дзякую Богу. А вы вымушаны часовыя, я думаю, страцілі карані. А што страціў беларускі оперны тэатр пасля вашага ад'езду, пасля ад'езду вельмі многіх музыкаў пасля 2020 году? Можаце вы гэта ацэніць здалёк? Так. Ну, канешне, гэта страта. Гэта проста страта ўсяго, і творчая адзінка кожная, яна з'яўляецца унікальнай. Ведаеце, што трупы збіраюцца і нацыянальных тэатраў яны збіраюцца 10 годзямі. Каб выхаваць аднаго спевака, трэба не менш часу, чым, напрыклад, ваеннага лётчыка. Трэба 10-15 гадоў выхавання. І калі губляецца гэты чалавек для культуры, гэта, ну, страта такую, якую немагчыма перакрыць цягам 10 годзяў, разумееце? І у гэтым сэнсе тое, што, ну, праходзіць у беларускай оперы, я не магу ніяк станоўча ацаніць, ніякай станоўчай ацэнкі, таму што, ну, гэта па-рускі кажуць, як вредзіцельства. Вось і ўсё. Мы з вамі калі размаўлялі у студзені 2021 году, я вельмі добра памятаю ваш адказ на пытанне. Вы гаварылі пра тое, што марыце, каб у Беларусі як мінімум у кожным абласным цэнтры быў оперны тэатр, і тады вось так. Хочаш, не хочаш, а любы чалавек у выходныя з жонкай пойдзе ў тэатр, так? З таго, што цяпер у Беларусі ёсць, вот людзям, якія любяць класічную музыку, якія маюць звычку хадзіць на балет, на оперу, ім ёсць куды пайсці? Ганна, у мяне няма адказу на гэта пытанне, таму што я не знаходжуся ўжо больш за два гады ўжо я не ў Беларусі. І я не ведаю, што, так, шчыра кажучы, што як і даць савет. Ці ісці оперу, ці не, гэта хай кожны рашае, ну, для сябе робіць выбар. Я ведаю, што людзі ходзяць у оперу, таму што гэта для іх з аднаго боку, гэта такое выйсце у нейкі ідэальны мір, каб пазбегнуць рэчаіснасці гэтай такой. Для другіх гэта немагчыма, таму што гэта будзе падстаўляць тых, хто вымушаны з'ехаць, і неэтычна ісці ў тэатр. Таму кожны робіць выбар сам,
і я не магу на яго ніяк паўплываць. І не ведаю, што я б сам рабіў у гэтых абставінах, таму што я зараз не ў Мінску. Вот, вядома, што не так давно з оперы Солтана «Дзікае паляванне караля Стаху» ў беларускім оперным тэатры прыбралі рэплікі «Раман, выходь», сцерагаючыся, магчыма, нейкіх паралеляў ці з Раманам Бандарэнкам, ці з Раманам Пратасевічам. Вы цяпер будзеце выконваць галоўную ролю ў «Дзікім паляванні караля Стаха» на сцэне Лёндонскага тэатра «Барбікана» ў пастаноўцы Халезіна з музыкай Падгайскай, лібрэта Хадановіча, дырыжэрам от Алексіёнкам, пра якога мы ўжо казалі. Чаго вы чакаеце ад удзелу ў такім зорным праекце, ну і сапраўдная культурная падзея году будзе? Ну, гэтая падзея з выразкамі і з цэнзурай оперных тэкстаў, яны нагадваюць мне дужа 84-й год Орвэла, які мы ўсе чыталі. І нам здавалася пару гадоў таму назад, што гэта, ну, ўвогуле немагчыма так вот крамсаць, сядзець з нажнічкамі, чараўнічкамі і крамсаць усе газеты, часопісы, лібрэта і ўсё астатняе, але бачыце, нават і Караткевіча можна аказваецца падчысціць. І гэта ўсё, і, як кажуць, з рубрыкі і смех, і грэх, разумееце. Так, мы робім гэту працу на ноў, таму што гэты сюжэт, мы размаўлялі з Мікалаем і, ну, аб тым, аб магчымых варыянтах супрацы, гэта тое, што ў нас і ў яго, і ў мяне перш за ўсё гэта сюжэт «Дзікага палявання» і тое, што адбываецца, гэта рэлевантна часу і таму, што мы перажываем. І таму мы пашлі на гэты праект, я згадзіўся ўдзельнічаць у ім. І я думаю, што класічны сюжэт, ён мусіць быць перажывацца кожным пакаленнем на новы, на новы. І таму гэта не будзе праект Солтана, гэта будзе праект 21-го стагоддзя і кожнага з нас у гэтай гісторыі, уключаючы, канешне, кампазітара Вольгу Падгайскую у першую чаргу. Але класіку мы пересэнсоўваем на ноў і на ноў, і адказы у тэксце будуць рэлевантныя часу. Таму я не лічу, што гэта будзе той самы беларыцкі, які быў, напрыклад, напрыканцы 80-х, пачатку 90-х, які дуже файна выконваўся, адмыслова выконваўся з падаром майстра Скарабагатава. Прызнаюся, я купіла ўжо квіток на верасень і паеду, каб паслухаць гэтую оперу ў вашым выкананні, гэты твор у выкананні столькіх таленавітых людзей. І спецыяльна вось перачытала гэты твор, які чытала яшчэ падлеткам, і перагледзела фільм «Рубінчыка» паводле «Дзікага палявання караля Стаха» са сцэнаром Владзіміра Караткевіча. І мяне ўразіла, наколькі не адпавядае персанажу беларэцкага, якога вы будзеце спяваць. Вот у кнізе это моцны, рашучы чалавек. Вот, а вонкава, гэта быў расійскі актор Барыс Плотнікаў, якога спецыяльна на гэтую ролю запрасіў Рубінчык, вот, на маё ўражанне, абсалютна не адпавядаў Караткевічу гэты вобраз. А якая ваша трактоўка вобразу Караткевіча, вобразу беларэцкага паводле Караткевіча? З экранізацыямі заўсёды так, Ганна. І мне адразу успамінаецца, я глядзеў, ці глядзелі вы экранізацыю «Сівой легенды». Калі мы працавалі над «Сівой легендай», я паглядзеў з Іваром Калнічам. Такі вось нуар фільм. І мне таксама паказалася, што не з таго лесу. І не адпавядала майму ўражанню тое, што я чытаў у «Сівой легендзе», і што ў нас от у оперы Смольскага, які вобраз супярэчлівы, які згайлы, і Івар Калніч ролі. Таксама і я, на жаль, яшчэ мушу паглядзець «Рубінчыка». Я чытаў, канешне, таксама не год, не два таму, але чытаў «Дзікае паляванне», і буду перачытваць яго перад праектам. Але мне здаецца, што трэба шукаць той, як мы бачым, беларэцкага, перш за ўсё, у асобе самого Караткевіча. І гэта будзе такі ключык к паразуменню. Уся супярэчлівасць самого Караткевіча, яго надзея, яго вера ў будучае Беларусі, ў беларушчыны, і разам з гэтым такая вось незбыўная, такая вось
такі смуток, розумієте? Суперечливість його своєї натури, то, як він зглядів на світ, його кохання і так само історія, ну, його життя. Це все от і є Білорецький, на мій конт. Треба шукати відкази у його особі, самого Короткевича. И при конце нашей размовы я хотела попросить вас вернуться до нашей аудитории. Аудитория «Свобода премиум» первоважно находится в Беларуси. Великая частка белорусских творцов, музыков были вымушены съехать. И теперь с разным поспехом протягивать выступать за мяжой. И для белорусов за мяжой. И не только для белорусов за мяжой. А что бы вы сказали людям, которые теперь в Беларуси? Для яких важная, необходимая белорусская культура, белорусская музыка? Как у этой ситуации заховать эту связь, оставаться ей споживцом? Самое страшное – это сгубить надею. Не губляйте надею, сябры. Не губляйте надею и не бойтесь. Я мушу только на новый повторить эти две речи, которые, ну, славутая речь Яна Павла, поляка Могады, разумеете, у коммунистичного этого всего пригнета 80-е, что он сказал? Не бойтесь. Не бойтесь, не бойтесь. И я все свои высилки, намагания и у своим особистой жизни прикладаю для того, как не сгубить надею и не бояться. Потому что человек застается человеком, только когда он сподяется на лепшее, и когда он не губляет надею это, и старается смагаться со своими страхами. Конечно, они есть у каждого. И вот у гэтым ключы. Я лічу, што ўсё ў нас атрымаецца, і мы абавязкова звернемся, яшчэ ў нас будуць канцэрты на цэнтральных плошчах, і будзем разам спяваць самыя файныя песні і самыя лепшыя оперы. Дзякуй вам вялікі. Дзякуй. Гэта быў беларускі оперны спявак Ілля Сільчуков, які 6 чэрвеня дэбютуе ў легендарным Мілянскім тэатры «Ля Скала» ў прэм'еру оперы «Дворжыка. Русалка». Я Ганна Соус, развітваюся з вамі. Гэта быў канал «Свабода прэміум».